Прывітанне! У эфіры падкаст «Кіло слова», у якім мы размаўляем пра мову і тэксты, каб у чарговы раз пераканацца, што словы маюць вагу, хоць ніякімі шалямі яе і не замераць. Мяне завуць Марыя Пархімчык, і сёння мне хочацца пагаварыць пра такую карысную звычку, як чытанне. Нярэдка даводзіцца чуць, як нехта смуткуе, што амаль не чытае кніжак. Маўляў, зусім няма часу, або ніяк не атрымліваецца ўтрымаць увагу, а нават калі атрымліваецца вылучыць хвілінку і гэтую самую увагу утрымаць, кніжку пагартаць, то тое, што напісана, не кранае, не зацягвае. З майго боку тут 0% асуджэння, але і разумення не шмат, бо асабіста я лішу аргумент пра адсутнасць часу падманам і сябе, і іншых. На стварэнне гэтага эпізоду ў мяне натхніў пост знакамітай беларускай баскетбалісткі Каці Сныцінай ў інстаграме пра тое, як яе змянілі 5 гадоў без кніг і як яна пакрысе вяртаецца да чытання. Мне захацелася сабраць дакупы мае нейкія веды і назіранні наконт таго, як увесці або вярнуць у сваё жыццё звычку чытаць кнігі. І тут я паразважаю наконт таго, чым увогуле карыснае чытанне, згадаю крутыя парады з папулярнай кнігі пра звычкі і падзялюся сваімі назіраннямі, што асабіста мне дапамагае даць рады перыяду татальнага нечытуна. Я мяркую, што выпуск найперш адгукнецца людзям, якія страцілі звычку чытаць або хацелі б чытаць больш, чым цяпер, але не выходзіць. Але калі вы цяпер чытаеце рэгулярна і чамусьці слухаеце гэты эпізод, то мне будзе цікава атрымаць зваротную сувязь з вашым досведам і вашымі лайфхакамі. Ну што, пагналі! Пра што ў сваім пасце згадвае Каця Сныціна. Я дазволю сабе працытаваць у маім вольным перакладзе на беларускую мову адразу з маімі каментарамі. Вось Кацярына піша: 5 гадоў я амаль не чытала кніг, і гэта змяніла мяне мацней, чым я магла ўявіць. Наступствы былі страшней за проста дэградацыю. Што ж за страшэнныя наступствы такія? Каця вылучае 6 пунктаў, і першы з іх такі. Я згубіла канцэнтрацыю. Кніга патрабуе гадзін фокуса, а соцсеткі прызвычайваюць да 15 секунд. Кацярына заўважыла, што з цяжкасцю ўтрымлівае ўвагу нават на 10 хвілін. І гэта сапраўды біч сучаснасці, і асабіста мне падаецца, што людзі, якія захоўваюць навык утрымання ўвагі, яны насамрэч маюць агромную перавагу і лепш даюць рады на парозе новай эпохі, дзе мы стаім проста зараз. Пра што я кажу? Пра эпоху, якую называюць постіндустрыяльнай або канцэптуальнай, або іншымі мудрагелістымі словамі. І ў чым сэнс? Калі неяк скараціць толстенныя кніжкі і бясконцыя ютубы на гэту тэму, то у папярэднюю эпоху індустрыяльную галоўным было ўмець прадаць тавары і паслугі. А вось у новым свеце са штучным інтэлектам на першы план паступова будзе выходзіць інтэлектуальная праца, веды, крэатыў, і пры такім раскладзе сапраўды становіцца важным уменне глядзець глыбей. Другое наступства адсутнасці чытання, якое адзначае Каця, таксама катастрафічнае для чалавека ў бліжэйшыя гады, у гэтую самую постіндустрыяльную эпоху. Кацярына фармулюе яго так. Сышло абстрактнае мысленне. Кнігі заўсёды вучылі мяне ўяўляць і аналізаваць. Відэа дае ўсё гатовым. У нейкі момант я зразумела, што перастала рашаць новыя задачы. Гучыць сапраўды трывожна, так? Трэці пункт. Звузіўся слоўнікавы запас. У кнігах 1000 слоў, а ў соцсетках сотні. Кацярына адзначае, што ёй стала складаней фармуляваць думкі. Ад сябе я дадам, што чалавецтва агулам прасела ў якасці камунікацыі. З аднаго боку мы бачым, наколькі запатрабаваныя паслугі псіхатэрапеўтаў і якімі агромнымі тыражамі выходзяць кнігі па папулярнай псіхалогіі. Падаецца, што ўсе вакол, як заведзеныя, кажуць пра нетаксічную камунікацыю, асабістыя межы, павагу да суразмоўцы, напампоўку гнуткіх навыкаў гэтых самых soft skills. А з іншага боку, можна заўважыць, што людзі нібыта ўсё часцей пачуваюцца самотнымі. Ім падаецца, што іх не чуюць і не разумеюць. І карпаратыўныя практыкі наладжвання камунікацыі не вельмі працуюць. Такія ў стылі «а цяпер кожны раскажа пра свой улюбёны дэсерт». Чаму так адбываецца? Магчыма, адказ у наступным пункце Кацінага допісу. Яна канстатуе ў сабе аслабленне эмпатыі. Кнігі давалі пражываць чужыя гісторыі, разумець людзей, без іх згубілася разуменне матываў іншых, іх паводзіны сталі выглядаць дзіўнымі. 5 пункт. Прытупілася крытычнае мысленне. Кнігі вымушаюць сумнявацца і параўноўваць пункты гледжання. Інтэрнэт падсоввае гатовыя высновы.
Каця піша, што пачала верыць пастам адразу, без усялякай праверкі. І 6-м пунктам, урэшце рэшт, яна кажа пра тое, што перастала расці як асоба. Без дотыку да чужых досведаў мы застаемся на самоце са сваім, дужа маленькім адносна акіяна ведаў. Для мяне выглядае, што ўсе гэтыя пункты пераплеценыя і ўзаемазвязаныя. Зразумела, што кнігі не панацэя ад усіх бед, не панацэя ад страты фокуса, аслаблення эмпатыі, пагаршэння камунікацыі, прытуплення крытычнага мыслення гэтак далей. Але літаратура сапраўды можа стаць інструментам паляпшэння сітуацыі па гэтым напрамкам. І я веру, што чалавецтва яшчэ пераадкрые для сябе кнігі. Хоць, канешне, гэта здарыцца і не ў бліжэйшыя гады. Наступным пастом зорная баскетбалістка распавядае свой план вяртання да кніг. Гэта, першае, чытаць па 10-15 хвілін у дзень для фармавання звычкі. 2. Абраць для вяртання простыя кнігі. 3. Дазволіць сабе кідаць кнігу, якая не зачапіла. 4. Перачытаць тое, што любіла раней. 5. Пачаць з кароткіх гісторый. У Каціным выпадку гэта «Па што ідзеш воўча» Евы Вежнавец. Кніга на 150 староначак. Зусім маленечкая. Але хто чыталі, тыя ведаюць, што гэта дакладна не самая простая кніга. Проза Вежнавец вельмі насычаная, шчыльная, багатая. А лексічны запас у гэтай пісьменніцы, я не ведаю, узроўня C3, C100. І я асабіста абажаю воўчу, але ў мяне няма ўпэўненасці, што праз гэту кнігу можна вярнуцца на трэк чытання. Але хто яго ведае? Вы чыталі? Што скажаце? Пазней у гэтым выпуску мы яшчэ вернемся да тэмы, якія кнігі лепш выбіраць, калі не чытаецца, але спачатку хацелася б развіць тэму уласна звычкі. Думаю, шмат хто з вас чыталі кнігу Джеймса Кліра «Атамныя звычкі». Яна вельмі папулярная і не дарма. Калі не чыталі, вельмі рэкамендую. У адрозненні ад шматлікіх самадапаможных кніг, дзе табе проста ўкладаюць у галаву «рабі і зробіцца». Атамныя звычкі даюць канкрэтныя інструменты, якія працуюць. І больш за тое, аўтар дзеліцца зразумелай сістэмай, як гэтыя звычкі канструяваць. Па сутнасці, чытачу застаецца толькі падставіць свае мэты і ўлічыць свой кантэкст, тэмперамент, характар. Хто вас ведае так, як ведаеце сябе вы, толькі вы. Для мяне сістэма атамных звычак Кліра спрацавала у маіх мэтах, напрыклад, мінімізаваць час у соцсетках, павялічыць фізічную актыўнасць штодзённую і палепшыць якасць сну. Над іншымі звычкамі я таксама працую па метадах Кліра і зразумела ў сваёй адаптацыі і з далучэннем ведаў з іншых крыніц. Звычайна, як гэта выглядае, я бяру канкрэтную звычку, карысную, якую хачу развіць, або дрэнную, ад якой хачу пазбавіцца, і прыцэльна з ёй працую. Я упэўненая, што з сістэмай атамных звычак можна вярнуць сабе і асалоду ад чытання, або не вярнуць, а развіць яе з нуля. База палягае ў тым, што ўсе звычкі праходзяць 4 стадыі, адну за адной. Стымул, жаданне, рэакцыя, узнагарода. Яшчэ раз, стымул, жаданне, рэакцыя, узнагарода. І заўсёды так па коле. Першая стадыя – гэта стымул. Што такое стымул? Гэта некая інфармацыя з навакольнага свету, якая прадказвае нам узнагароду і стымулюе мозг дзейнічаць пэўным чынам, каб гэтую узнагароду атрымаць. Наш мозг, вялікая машына, пастаянна ў фонавым рэжыме аналізуе ўсё, што бачыць і адчувае, каб зрэагаваць на тое, што дасць нам тое, чаго мы прагнем. Звычайна ўсе гэтыя мэты можна звесці да 3 базавых інстынктаў. Гэта выжыванне, размнажэнне і дасягнення высокага становішча ў сацыяльнай групе. Але матэрыялізуецца гэта ўсё кожнага па-свойму. То бок мы шукаем ежу, секс, грошы, славу, уладу, пачуццё самазадавальнення, сяброўства, каханне і гэтак далей. Падстаўце, як той казаў, сваё. І падумайце, дарэчы, навошта вам у гэтым сэнсе кнігі? Можа, вы хочаце лепш разбірацца ў людзях? Ці марыце развіць фантазію і вынаходлівасць? А можа, вы спадзяецеся, што з кнігамі зможаце стаць больш прываблівым суразмоўцам? Карацей, якую патрэбу ці некалькі патрэб закрые для вас чытанне? Падумайце. Пакуль у фонавым рэжыме, а мы пойдзем далей. Такім чынам, што адбываецца? Наш мозг аналізуе ўсё ўнутры і наўкол, каб адшукаць узнагароды.
І стымул першае, што нам падказвае. Мы блізка, мы вельмі ўжо блізка, каб атрымаць штосьці класна і кайфануць. Стымул запальвае жаданне. Жаданне – гэта другі крок. І гэта асноўны фактар любой матывацыі, які стаіць за любой звычкай. Няма жадання, то навошта нам дзейнічаць? Тут важна разумець, што мы не хочам саму звычку чытаць. Мы хочам змен, якія прыйдуць у наша жыццё разам з гэтай звычкай. Мы не жадаем браць тэлефон і гартаць тыктокі. Мы жадаем адцягнуцца ад цяжкіх думак і складаных спраў. Мы жадаем забавы, мы жадаем пасмяяцца і гэтак далей. Людзі, якія бяруць у рукі кніжку, не жадаюць гартаць старонкі і глядзець на літары. Яны жадаюць, напрыклад, падключыцца да іншых сусветаў, пра штосьці даведацца, памедытаваць, вярнуць сабе фокус. Вось такога кшталту мэты. І жаданні ў кожнага чалавека, зразумела, адрозніваюцца. А стымулы, якія ўздзейнічаюць на аднаго, могуць быць увогуле пустатой, нічым для іншага. І гэта таксама поле для разважання і працы. Падумайце, што можа вас стымуляваць, і падумайце, прагу чаго вы намагаецеся наталіць. Трэці крок – рэакцыя. Гэта і ёсць рэгулярная звычка, у згодзе з якой мы дзейнічаем. Дзейнічаем па-рознаму. Гэта можа быць справа дзеяння, а можа быць думка дзеяння. З'явіцца рэакцыя на стымул ці не, залежыць ад таго, наколькі мы матываваныя і якая колькасць складанасцяў асацыюецца з паводзінамі, якія ёсць рэакцыі. Калі для некага дзеяння патрэбна больш фізічных і разумовых намаганняў, чым мы гатовыя укласці, мы нічога не зробім. Таксама звычка не сфармуецца, калі мы проста неадэкватна ацэньваем свае магчымасці. Напрыклад, калі мы намагаемся штодзень чытаць па-французску сучасную мастацкую літаратуру, а ўзровень нашай французскай пакуль элементарны, то ніякая звычка не сфармуецца, і нам трэба перапрыдумаць звычку, якую мы намагаемся выпрацаваць. Напрыклад, мы пачынаем чытаць дзіцячыя кніжкі па-французску. І ўрэшце рэшт, чацвёрты крок – рэакцыя прыносіць узнагароду. Канчатковая цэль любой звычкі – падмацаванне. Стымул інфармуе нас, што падмацаванне блізка. І ў нас узнікае жаданне. Калі мы гатовы ў гэта жаданне ўкладацца, то адбываецца рэакцыя, якая заўсёды дае падмацаванне, узнагароду. І калі мы атрымліваем гэтую ўзнагароду, мы задавальняем сваё жаданне і запамінаем на будучыню ўсю схему, што нас стымулявала і як мы прыйшлі ў пункт задавальнення. Наш мозг запамінае, што спрацавала, і намагаецца паўтарыць цыкл ад пачатку. То бок падмацаванні замыкаюць пятлю зваротнай сувязі і завяршаюць цыкл фармавання звычкі. Гэта такая змея, якая кусае сама сябе за хвост. І ў яе можа не атрымацца на кожным этапе. Глядзіце, калі не будзе стымула, звычка не пачне фарміравацца. Калі жаданне будзе слабым, у нас не з'явіцца матывацыя. Калі рэакцыя патрабуецца заскладаная, то мы проста не будзем дзейнічаць. А калі ўзнагарода не задаволіць наша жаданне, то ў будучыні не будзе і прычыны прайсці цыкл яшчэ раз. Каб працаваць на ўсіх 4 стадыях і мець результаты, Джеймс Клір прапануе 4 закона змены паводзінаў. Каб іх для сябе сфармуляваць, трэба пашукаць адказы на пытанне. Першае. Як я магу зрабіць гэта відавочным? Другое. Як я магу зрабіць гэта прывабным? Трэцяе. Як я магу зрабіць гэта простым? І чацвёртае. Як я магу зрабіць, каб гэта прыносіла задавальненне? Калі вы адкажаце на гэтыя 4 пытанні, вам ужо не трэба будзе чакаць натхнення ці магічнага штуршка. У вас перад вачыма будзе гатовая схема. План дзеяння. Спачатку працуем са стымулам. Першы закон змены паводзін гучыць так: зрабіце гэта відавочным. Калі вы хочаце чытаць перад сном, кніга мусіць заўсёды ляжаць на прыложкам століку. Лагічна? Лагічна. Хочаце чытаць у любыя вольныя хвілінкі? Няхай паўсюль будзе чытво. Напрыклад, у прыбіральні можна пакласці штосьці з кароткімі главамі або нейкі зборнік вершаў. Я звычайна кладу туды часопісы або газеты. Гэта вельмі зручна. Плануеце чытаць у грамадскім транспарце? Запампуйце ў тэлефон кнігі і пажадана не адну. Тады вы сможаце пераключацца і абіраць нешта ў залежнасці ад свайго настрою. У мяне працуе так, што кнігі ў мяне заўсёды ёсць пад рукой на розных носьбітах і ў розных фарматах. Папяровыя кніжкі дома ляжаць паўсюль, дзе я магу легчы або сесці.
Ёсць Kindle для паездак, у тэлефоне накідана ўсяго для тых момантаў, калі я захрасну недзе ў чарзе, напрыклад. Вось, і мне заўсёды будзе на што пераключыцца, каб не нервавацца, што сервіс марудны, людзей шмат і гэтак далей. Вось, таксама ў тэлефон запапаваны і аўдыакнігі, якія мне зручна слухаць і ў чарзе, і на хаду, і разам з іншымі справамі, напрыклад, калі я прыбіраюся ў хаце. Агулам два самых універсальных стымула – гэта месца і час. Калі у вас ёсць формула «Я буду чытаць у падстаўце час» і падстаўце месца, то вы ўжо на шляху да поспеху. Напрыклад, я чытаю метро, пакуль еду на працу. Всё, вы ўжо чытаеце як мінімум 5 дзён на тыдзень, калі у вас офісны графік, вядома. Або я чытаю ложку, калі кладуся спаць. Супер, вы ўжо, атрымліваецца, чытаеце штодзень. Таксама выдатна працуе, калі спалучаць новую звычку з той, якая ўжо усталявалася. Напрыклад, пасля таго, як я ўвечары раблю допіс у дзённік удзячнасці, я бяру ў рукі кніжку. Дарэчы, ёсць такая штука, што на тое, каб сканцэнтравацца, чалавеку патрэбна 8 хвілін. Не ведаю, адкуль такая лічба, але калі перад вамі стаіць задача, да якой лянотна падступіцца, скажыце сабе, я пакалупаюся ў ёй 8 хвілінак. І хутчэй за ўсё у вас за гэты час атрымаецца так у яе занурыцца, што вы прасядзіце больш і з усёй эфектыўнасцю. Тое самае з чытаннем. Пастаўце сабе задачу утрымаць увагу на кніжцы 8 хвілін, і у вас лёгка атрымаецца асіліць галаву на ўсе 25 хвілін. Калі я чую, што часу на чытанне няма, я нічога не кажу, але ўпэўненая, што час ёсць. Проста прыярытэты расстаўлены інакш. Значыцца, серыял паглядзець для чалавека важна. Тык-ток пагартаць важна, у гульню пазаліпаць важна, а чытаць просто не важна. Я гэта кажу без асуджэння, калі што. Я не лічу, што ўсе людзі абавязаныя чытаць. Не. Просто не трэба казаць, што вы хацелі б, але ў вас няма часу. Гэта неправда. Калі у вас на нешта няма часу, гэта насамрэч азначае, што вы гэтага не хочаце. Другі закон змены паводзін гучыць так. Дадайце прывабнасці. Всё проста. Чым прывабней магчымасць, тым больш верагоднасці, што звычка будзе сфармаваная. Вы, напэўна, ведаеце пра то, як працуе гармон дафамін. Ён прыносіць нам адчуванне задавальнення, калі мы наперад смакуем тое, што адбудзецца. Напрыклад, калі мы заходзім у соцсеткі, дафамін у нас падскоквае, мы прачуваем, як атрымаем некую узнагароду. Купу розных эмоцый, на якія здольныя Instagram, Twitter або Facebook. І ад гэтага загадзя атрыманага смаку мы жадаем хутчэй заліпнуць у тую соцсетку і сядзець у ёй безвылазна. Але як зрабіць прывабным тое, што такім пакуль не з'яўляецца? Нам трэба прыдумаць, як спалучыць прыемнае з карысным. Трэба звязаць дзеянне, якое вы хочаце зрабіць, з дзеяннем, якое зрабіць трэба. Напрыклад, вось я хачу ўзяць тэлефон проста так. Я разумею, што я зараз проста там буду заліпаць у Інстаграме. І калі я гэта разумею, то як толькі я беру тэлефон, я яго адкладаю, бяру кніжку, чытаю 10 старонак, і пасля таго, як я прачытаю 10 старонак, я магу зноў узяць тэлефон і ўжо кайфануць ад Інстаграма. Гэта гучыць дзіўнавата, я згодная, але рэальна працуе на ўзроўні біяхіміі. І паступова, такім чынам, чытанне становіцца прыемным, як Інстаграм. Вось такая выходзіць падманка для мозга. Таксама карысна абставіць чытанне нейкімі прыемнымі абставінамі. Напрыклад, вы садзіцеся за кніжку, і у вас побач ёсць кубачак нейкай чароўнай гарбаты, якую вы па нейкім асобным нагодам п'яце. Або чытаеце ў самым прыемным адзенні для сябе, з камфортным святлом абавязкова. Ці можна выйсці, напрыклад, у парк, дзе побач цвірчыць рака і круцяцца качкі, і вось пад гэтае цвірчанне ракі занурыцца ў сюжэт. Важна і ўласна кніга. Калі, напрыклад, у ёй дробны шрыфт, яе складана раскрыць. Ведаеце такія сітуацыі, калі літаркі запаўзаюць унутр і складана пачатак радка убачыць. А бывае, што вокладка нейкая непрыемная на дотык. Пры такіх умовах вы такую кнігу будзеце чытаць толькі калі там ужо сапраўды нейкі скарб пад вокладкай знаходзіцца. І таму я раю абіраць прыгожае і гэтага не саромецца. Вось, калі ўжо стадыя татальнага нечытуна пройдзе, то атрымаецца нейкія раздрукоўкі на жоўтай паперцы прачытаць з задавальненнем, калі яно вам спатрэбіцца. Трэці закон змены паводзінаў гучыць як «спрасціце».
Для фармавання звычкі надзвычай важна рабіць, а не тэарэтызаваць. Няхай яно ўжо робіцца неяк крыва, коса, мала, не вельмі ўдала, але робіцца. Важна, не колькі часу вы выдаткавалі на рэалізацыю звычкі, а частата яе выканання. Вось колькі па гэтым коле праходзіце, з гэтага і маеце эфект. 5 хвілін штодзённага чытання лепш, чым 3 гадзіны чытання ў тыдзень. Гэта 100% так пацвердзіць любы знаўца чалавечага мозга і паводзін. І таму аргумент пра няма часу аўтаматычна адкідаецца, бо 5 хвілін у дзень ёсць заўсёды і ў кожнага. Напрыклад, пакуль каша запарваецца ці ралтон. Сэнс гэтага 3-го закону спрашчэння ў тым, каб менавіта прызвычаіцца да кніжкі, да яе трымання ў руках, гартання, руху вачэй па радках. Трэба фізічна заканекціцца з папяровай кніжкай ці гаджетам, у якім вы чытаеце. Лепш, канешне, каб у гаджеце не было інтэрнэтаў. Хочаш, не хочаш, а месенджеры будуць адцягваць увагу. Чацвёрты закон змянення паводзінаў. Дадайце прыемнасць. Мы паўтараем дзеянні, калі досвед даў нам задавальненне, а наш мозг больш любіць неадкладныя ўзнагароды, чым тыя, што будуць некалі потым, у будучыні, за гарызонтам. Каб звычка заставалася з намі, трэба адразу адчуваць сябе паспяховымі. Няхай нават накаліўся. Аднак прыдумаць узнагароды не так-то і проста, бо не будзеш жа за 10 старонак кніжкі купляць сабе квіткі на канцэрты рок-зорак. Да таго ж часам узнікае канфлікт памкненняў. Напрыклад, вы намагаецеся зменшыць колькасць цукру ў ежы, а за прачытаную главу з'ядаеце шакаладку. Як ні паглядзі, не вельмі ўдала атрымліваецца. І тут важнай становіцца праца з уласнай ідэнтычнасцю. Памятайце пытанне, навошта вам увогуле чытаць. Дык вось, адказ на яго – гэта ключ да фарміравання вашай схемы працы з новай звычкай. Калі вы хочаце стаць чалавекам, які больш разбіраецца ў людзях, то вы не проста ідзеце да чытання. Вы намагаецеся стаць чалавекам, які добра разбіраецца ў людзях, і чытанне дапамагае вам стаць такім чалавекам. У гэтым выпадку, напрыклад, узнагародай за чытанне можа стаць прагляд тыктока ў любімай блогеркі, якая разбірае паводзіны людзей. Тады ўсё ўладкавана так, што вы працуеце на сваю ідэнтычнасць. Вельмі важна не падманваць сябе ні на якім кроку. Трэба толькі крыху падманваць свой мозг, бо дай яму волю, і ён зоймецца толькі серыяламі, вядома. Праз час вы адчуеце, што ваша добрая звычка ўжо дае плён. Напрыклад, вы сталі больш эмпатычнымі, або лепш падтрымліваеце размовы ў кампаніях. Жартачкі з ніадкуль з'яўляюцца ў вашай галаве. Да вас вярнулася канцэнтрацыя, і вы цяпер на працы лёгка заныраеце ў даволі складаныя задачы. І ў нейкі момант вам ужо не спатрэбяцца дадатковае падмацаванне. Вы бачыце стымул, кніжку і проста чытаеце. Ваш мозг ужо ведае, што гэта вам дасць. Ён працуе на вашу ідэнтычнасць асобы, якая атрымлівае асалоду ад чытання. Цяпер пераскочым да тэмы, што чытаць. Мы ўжо разабраліся, што сэнс не ў тым, каб паставіць мэту «я хачу чытаць кніжку ў месяц». Сэнс у тым, каб зрабіць чытанне часткай вашай ідэнтычнасці. То бок стаць чалавекам, які любіць чытаць. Падумайце, навошта вы хочаце чытаць, і ў залежнасці ад адказа сфармуйце спіс таго, за што ўзяцца. Напрыклад, я хачу ўмець канцэнтравацца, занурацца ў задачы з галавой. Тады будзе вялікай памылкай пачаць вяртанне да кніг з Уліса Джеймса Джойса або «Так казаў Заратустра» Фрыдрыха Ніцшэ. Гэта рэальныя, дарэчы, прыклады з жыцця. Я ведаю людзей, якія намагаліся вярнуць чытанне праз гэтыя кніжкі. Ці трэба казаць, што ў іх, не вельмі атрымалася. Пашукайце кніжку, пра якую ўсе кажуць, што ад яе нельга адарвацца. У мяне з апошніх такіх была «Перамена месца» ў Югасе Каляды і «Марсіянін» Энді Уіра. Калі ж ваша мэта, напрыклад, гучыць як «я хачу больш ведаць пра свет», то падумайце, што вас цікавіць у гэтым свеце. Бывае, што кніжка класная, але яна вас не зачэпіць, бо там усё адбываецца, напрыклад, у сярэднявечнай Англіі. Што вас цікавіць агулам і што вас зацягвае? Якія месцы, якія эпохі, якія заняткі ці таямніцы. Можна ўзяць і адказаць на гэтыя пытанні нават пісьмова. Недзе на аркушы паглядзець, ацаніць, прыкінуць. Я заўжды чытаю шмат, але ў мяне бываюць перапынкі, і аднойчы я зразумела, што я дужа стамілася ад кніжак нейкіх тыпу аўтарытэтных мужоў. Па сутнасці, я падумала, яны не могуць нічога мне даць. І чытанне гэтых кніг выглядала як проста сеанс назірання за самолюбаваннем вось гэтых разумных мужоў,
ці нават, выбачайце, у некаторых выпадках гэта выглядала як суцэльная аўтафіляцыя. І калі перагортваеш апошнюю старонку ў такім выпадку, то ўвогуле не разумееш, навошта я выдаткавала на гэты час. Нядаўна сяброўка паскардзілася мне, што чытала Гессе, і яе там усё з прэс раздражняла. І я яе добра разумею, бо Гессе не пісаў ні пра маю сяброўку, ні пра мяне. І мне няма ніякай прычыны яго чытаць, калі ўжо не трэба здаваць экзамен, дзе ён ёсць у білетах. Гэта не значыць, што чужы досвед не можа быць цікавым. Зусім не. Напрыклад, я абажаю раман «Бог дробязяў» індыйскай пісьменніцы Арундхаці Рой. А яна ж, падаецца, чалавек зусім іншай культуры. Ды і нарадзілася на 25 гадоў раней, чым я. Што ў нас агульнага? Ну, але часткова штосьці перакрыжоўваецца. Прынамсі, Арундхаці Рой жанчына. Таксама я ведаю, што яна выступае супраць неаліберальнай глобалізацыі. Карацей, у ёй я бачу чалавека, з якім мне цікава было бы прабавіць час. А чытанне кнігі – гэта сапраўды баўленне шмат часу з нейкім чалавекам. І шкада, калі ты сама сябе асуджаеш на купе з якім-небудзь душнілай накшталт Гессе. Ну, Гессе тут да прыкладу, канешне. Я чытала некаторыя яго рэчы з цікаўнасцю ў свой час. Ваша мэта магла бы гучаць і не як «хачу даведацца больш пра свет», а «хачу больш ведаць пра сябе». І тут таксама можна зыходзіць з фігуры аўтара ці аўтаркі. Напрыклад, калі вы квір-жанчына з рабочай сям'і і раслі ў невялікім горадзе, то цалкам верагодна, што аўтарка з падобным досведам напісала штосьці, што трапіць вам роўна ў сэрца. Таксама класна працуе, калі ўзяць нешта вакол вашай прафесіі. Напрыклад, летась я вельмі ўпадабала кнігу ваеннай фотарэпарцёркі Лінсі Адарыя пра яе працу, таму што яна піша пра журналістыку, тое, што мне блізка. І больш за тое, яна піша пра жанчыну ў журналістыцы. Зразумела, што спецыфіка яе працы зусім іншая, і гэта таксама цікава, бо я атрымала магчымасць зазірнуць на кухню такой прафесіі, як ваенная рэпарцёрка, дзе шмат месца адначасова гераізму і азарту, безразважнасці, дасягацтву, і ўсё гэта даволі складана пераплятаецца. Калі вам складана зарыентавацца, што б магло вас зацікавіць, успомніце, што было цікавым для вас у дзяцінстве. Гісторыі вынаходніцтваў, дыназаўры, дэтэктыўныя гісторыі, дагляд за жывёлкамі, гербарый, можа, італьянскі футбол. Успомніце, тут можна намацаць тое, што вам спадабаецца чытаць і сёння, а заадно будзе такі эфект тэлепорту ў бесклапотныя дзіцячыя гады. Яшчэ мэта для прыкладу. Я хачу быць больш крэатыўнай, мець добрую фантазію, умець аналізаваць і прыдумляць. Тады бярыце кнігу з нечаканым сюжэтам, класным сеттынгам. Выпраўляецеся ў сапраўднае падарожжа туды, дзе ніколі не былі. Нядаўна я чытала кнігу Алены Брава «Каменданцкі час для ластавак», гераіня якой едзе з савецкай Беларусі на камуністычную Кубу, бо закахалася ў кубінца. Тут ужо натаса абяцае насычанае падарожжа. Канешне, трэба браць. Калі ваша мэта «я хачу лепш валодаць мовай, прыгожа трансляваць свае думкі», варта абіраць сярод пераможцаў літаратурных прэмій, дзе цэніцца менавіта слова, стыль. Як бы тыя прэміі не ганілі, але факт ёсць фактам. Эксперты ўсё яшчэ разумеюць нешта ў літаратуры і ўмеюць адрозніць графаманію ад таго, што змяняе мову і ўкладаецца важнай цаглінай у яе агульную будову. Канешне, бываюць спрэчныя намінацыі, і гэта таксама тэма для размоў, але я рэкамендую арыентавацца на меркаванне тых, хто разбіраецца. Водгукі на Гудрыц таксама могуць дапамагчы, калі вылучаць у іх тое, што звязана менавіта са стылем і мовай. Калі вы намагаецеся развіваць пачуццё мовы, то лепш, канешне, чытаць у арыгінале, і нават рэкамендую такі досвед, калі адну і тую ж кнігу ці розныя кнігі аднаго аўтара вы чытаеце на розных мовах. Гэта вельмі класна, бо можна заўважыць, якія розныя раптам выяўляюцца Дона Тарт ці Курт Вонегут на розных мовах. І гэта цалкам лагічна. Калі мы размаўляем на розных мовах, мы таксама на іх розныя людзі. Як чалавек, які каторы час працавала з перакладчыкамі, я вельмі раю звяртаць увагу на тое, хто менавіта рабіў пераклад. І папярэдне гугліць водгукі на гэтыя самыя пераклады. Ну і таксама можна арыентавацца на прэміі для перакладчыкаў. У выпадку з перакладамі на беларускую мову знакам якасці можа выступаць прэмія Карласа Шермана. Размова пра вяртанне асалоды да чытання не будзе поўна, як мне падаецца, калі мы не закранем тэму пошука аднадумцаў. Я вось па жыцці чалавек самадастатковы і ў справах сваіх часта самотная, таму і ў чытанні я пачуваюся цалкам нармалёва. Але для мяне заўсёды асобнай радасцю была магчымасць абмеркаваць кніжку з іншымі. Гэта вельмі класна з купы прычын. Па-першае, так лепш укладаецца ў галаве маё ўласнае ўражанне ад кнігі. Я яе запамінаю,
чаго звычайна не адбываецца, калі я на самоце нешта прачытала, нікаму гэтую кніжку не адрэкламавала, ні з кім яе не абмеркавала. Всё сышло як вада ў пясок. Па-другое, з аднадумцамі я трэніруюся лепш фармуляваць і агучваць свае думкі, успрымаць думкі іншых людзей, аналізаваць іх погляды, часам і весці дыскусію, адказваць сваімі аргументамі на іх аргументы. Па-трэцяе, у працэсе абмеркавання заўжды здараюцца нейкія інсайты пра ўласны тэкст, пра людзей і пра сябе. Гэта таксама бясцэнна. Я упэўненая, што залучэнне іншых людзей у фармаванні звычкі чытання будзе ёй спрыяць. Можна, напрыклад, дзяліцца ў соцсетках уражаннямі, і нехта абавязкова скажа, што цалкам падзяляе вашы думкі, а нехта скажа, што вы зусім нічога не зразумелі. Так ці інакш, але завяжацца дыалог пра кнігу, і гэта падмацуе вашу ідэнтычнасць чалавека, які любіць чытаць. Таксама можна пашукаць супольнасці кнігалюбаў і далучыцца да іх. Можна ўпісацца ў нейкі чэлендж, дзе вы адсочваеце свой прагрэс і можаце атрымаць падтрымку ад іншых удзельнікаў і даць падтрымку ім. Кніжныя клубы таксама цудоўны досвед назірання за людзьмі. Я кожны раз на сустрэчы кніжнага клуба, у які я хаджу, дзіву даюся, наколькі па-рознаму мы ўсе глядзім на свет, і гэта не дазваляе мне захраснуць у сваіх уяўленнях і думаць, што ўсе думаюць рыхтык так, як людзі з маёй бурбалкі. У нас на сустрэчы адна і тая ж кніга можа атрымаць у некага 1 зорку з 5, а ў іншага 5 з плюсам. Падаецца, як такое магчыма? Няўжо не існуе аб'ектыўных крытэрыяў ацэнкі літаратуры? Што вось гэта кніжка дакладна супер, а гэта гаўно. А паглядзіш ты, і тое бестселлер. Але ад адной мне дрыжыкі і жаданне ўсім гэтую кніжку падараваць, а ад другой ваніта і злосць. Божачкі, што людзям сёння пхаюць. Вось за гэта таксама люблю літаратуру. Яна заўсёды люстэрка, у якім мы бачым сябе, але заўсёды з нейкага новага ракурсу. Спадзяюся, і вам захочацца зазіраць у тое люстэрка часцей. Рада, калі вам у гэтым дапамагла. Аддзячыць мне можна донатам на каву, я пакіну спасылку ў апісанні выпуска, але гэта зусім не абавязкова. Дзякуй, што даслухалі выпуск да канца і да сустрэчы ў наступных эфірах. У якасці постскрыптума хачу працытаваць кнігу Сергея Дубавца «Занзібар», якая сёлета намінавана на прэмію Гідройца. Сергей Дубавец – выбітны беларускі эсэіст, празаік, рэдактар і выдавец. Нарадзіўся ён у 59-м годзе, і мяне зацікавіла глава, якая называецца «Інтэрактыўнае чытанне». Паслухайце, калі ласка, гэты фрагмент. Кніга ў маім дзяцінстве была адзіным інтэрактыўным носьбітам інфармацыі, які можна было ўзяць з сабой, напрыклад, у тралейбус ці ў парк ці ў прыбіральню. І гэта было асаблівае ўзаемадзеянне. Я разглядаў шматслойную фарбу на белым падваконні, як яна лупіцца, як пахне, як адсвечвае, як калі пераводзіш зрок, выглядаюць будынкі за вакном і як пераламляюцца на іх промні. І раптам разумеў, што чытаю звычайную гісторыю Ганчарова. Тыя самыя лініі, пахі, настроі, гэтыя губернскія лініі вуліц, гэтыя гарызантальныя формы генштабу і вертыкальны контур дому пад шпілем. Неяк усё паралелілася, супадала з тэкстам, выклікала пазнавальнасць. Чытанне нагадвала медытацыю. Трэба проста занурыцца ў тэкст да такой ступені, каб перастаць усведамляць, што ты чытаеш і пра што. І вось ужо яно трапляе ў цябе само, а ты ўжо ўзляцеў і знікаеш за даляглядам. І яшчэ адзін фрагмент з гэтай главы. Ты мог дрэнна вучыцца ў школе, але да 5-й класы ты ўжо прачытваў дзесяткі твораў. Дзеці здавалі ў школьную макулятуру цэлыя стосы кніг, часопісаў і газет. І тут жа пачыналі корпуцца ў гэтых развалах, шукаючы кожны свой скарб. Панавала атмасфера кніжнага трымцення. Гэта было пачуццё, якое па сіле можна параўнаць хіба што з эратычнай пажадай, калі ў цябе проста мутнеюць вочы. Так табе патрэбная гэта кніга, яе пах, яе шурпатая ці гладкая вокладка, яе 100 000 літар і ўрэшце чытанне, як працэс дашчэнтнага авалодання кнігай. Інстынкт чытання мог перамагчы ўсе іншыя чалавечыя інстынкты.